Добрый вечер, дорогие глядачи. С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». И сегодня у нас спецвыдание. Про что? Ну, у нас же свято, День ведов, 1 вересня, тем больше, что... Сфера образования для меня важнейшая. Но я немножко в ней соображаю, что происходит, поскольку по духу ваш человек, учитель, да и сейчас, будучи президентом, 50%, может больше моей работы – это учительство. Я должен видеть, анализировать и учить всю страну, показывать, вот это надо, вот это, вот это. А иногда у нас, как я правительство упрекал, поставишь задачу, проконтролируешь, не сделано, потом идешь, сам делаешь. И следом за тобой кто-то идет, в хорошем случае. И на минулом тыдні гэты педагог провёў цэлы рэспубліканскі педсавет, прысвечаны новому навучальнаму году, і чаго там толькі не было. І пра тое, што ў кожнай школе хутка выдадуць па калгасу, я не жартую. І пра тое, як суседнія краіны Польша, Літва, Латвія абвесцілі паляванне на нашых выпускнікоў. І вядома ж, пра тупых амерыканцаў, куды ж без іх. А таксама пра недабор студэнтаў, пра звыкла нізкія заробкі настаўнікаў і пра жаданне нашых жа дзяцей зваліць. Ой, прабачце, з'ехаць з краіны, куды падалі, нягледзячы на дасягнутыя нечуваныя вышыні. І пра абяцанне стварыць у Беларусі свой Гарвард. Калі? Вельмі хутка, відаць. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутерброд і сядайце зручней. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали! Сфера образования – это государствообразующая отрасль. Да, она требует серьезных вложений, и мы вкладываем, и будем вкладывать в нее средства. Если сегодня не будет образованной, воспитанной в своей стране молодежи, завтра не будет и страны. За последние 3 года мы направили на развитие системы образования почти 30 миллиардов рублей. Построены и капитально отремонтированы 73 учреждения образования, еще 9 возведут до конца года. Как мне докладывают, охват дошкольным образованием у нас практически 100%. Ага, а шмат гэта ці мала? Вось 30 мільярдаў. Гэта каля 10 мільярдаў долараў. І гэтая лічба ўключае ўсё. І новыя школы, і дзіцячыя сады, і заробак для 200 тысяч грамадзянаў, занятых у гэтай высакароднай сферы. І каб усё ж зразумець, ці шмат гэта, ёсць такі паказчык. Выдаткі на адукацыю ад ВУП. Ён вымяраецца ЮНЕСКО, і паводле апошніх звестак мы можам пабачыць такую карціну. У адсотках. Беларусь 4,61, Літва 4,84, Польша 4,94 і Латвія 5,7% ад ВУП. Але ў адсотках гэта паўбеды. Калі ж зірнуць на гэтыя лічбы ў самых сапраўдных беларускіх доларах, то выглядае наша сітуацыя зусім сумна. Вядома, з-за аб'ёму беларускай эканомікі. І выйдзе, як зрэшты і ў многіх іншых галінах, што суседнія краіны выдаткоўваюць у 3-4 разы больш у разліку на чалавека, у дадзеным выпадку на адукацыю. І гэта відаць з вынікаў. Якіх вынікаў? Ну, першай задачай на гэтай нарадзе было вызначена. Задача и в то же время тоже проблема. Мы должны говорить об этом достаточно смело. Нам надо возвращать престиж профессии учителя. Да, мы сегодня принимаем многие меры. Со стороны государства мы видим ту поддержку, которая оказывается. Мы видим и рост заработных плат, и те условия, которые создаются нашим учителям. Но мы должны вернуть тот сакральный смысл учителя и то уважение, статус в обществе, которые они были. Ось як. А як жа яго падняць? Можна па-рознаму, але ў першую чаргу гаворка ўсё ж ідзе пра заробак. І тут мы з вамі сутыкаемся з нейкай анамаліяй, з выгінам прасторы. Мяркуйце самі. Конечно, престиж любой профессии предполагает достойный заработок. По зарплатам мы впервые в истории приблизились к средней по стране. Никогда такого не было. Здесь арифметика проста. Вы готовите конкурентоспособных специалистов, экономика растет, растут и ваши доходы. А цяпер адкрыем Белстат. І відаць, што ў адукацыі у нас сёння самы нізкі заробак. І калі сярэдні ў краіне ў ліпені склаў 2553 рубля, то ў адукацыі 1567. На 39% ніжэйшы, чым у сярэднім. І гэта ж як у вас так атрымалася, дазвольце спытаць. 1567 – гэта амаль 2553. Я думаю, калі вы, дарагія гледачы, маеце хоць нейкае дачыненне да адукацыі, то вам
Гэты цёмны сакрэт цалкам зразумелы. Гэтыя хлопцы з Міністэрства адукацыі лічаць рэальную нагрузку настаўнікаў, а яна складае 1,5 стаўкі. І вось гэтую суму 2350 рублёў за перапрацоўванне ў 1,5 разу яны параўноўваюць з сярэдняй налічанай зарплаты ў краіне. Той сярэдняй, якая разлічаная на одну, натуральна, стаўку ў эканоміцы. Вось і весь сакрэт. Вам, таварыш міністр, нічога ў гэты момант не свярбіць, не ёкае? Што сказаць? Малайцы. Пытанне толькі адно, што ж вас спыняе? Чаму не лічыць 2 стаўкі? Няхай у вас бедны настаўнік працуе за 2, затое статыстыка будзе прыгожая. Хоць не ўсё можа схаваць нават беларуская статыстыка. Пра што ж яна нам расказвае? У асноўным пра страты. За апошнія 5 гадоў мы страцілі 35 тысяч студэнтаў. Было іх у 2018 годзе амаль 270 тысяч, цяпер 233. Але не гэта самае жахлівае. На ўзроўні дзіцячага садка страты яшчэ больш. Было 435 тысяч, стала 335. Мінус 100 тысяч. Ці больш за 20%. Што гэта? А гэта нежаданне нашых беларускіх жанчын нараджаць. І далей будзе яшчэ горш. Далей нас чакае пакаленне ковіду, рэпрэсіяў 20-го і вайны 22-го года. Гэта ўжо відаць са статыстыкі родаў. Гэта на падыходзе. І вядома, падзенне ахвочых вучыцца суправаджаецца адпаведна і падзеннем колькасці арганізацыяў, адказных за навучанне. Так, 5 гадоў таму дзіцячых садкоў было 3800, цяпер на 50 менш. Школаў было 3035, а цяпер 2872. Вы не ведаеце, куды 160 школаў за 5 гадоў падзеліся? І я не ведаю. На нарадзе гэтае пытанне не закранули, відаць, праз малазначнасць. Затое казали про экспорт паслугаў. Престиж наших вузов подтверждается ежегодным ростом числа иностранных студентов. Сегодня это свыше 30 тысяч человек более чем из 100 стран мира. И спрос на получение образования в Беларуси иностранцами постоянно увеличивается. Отчасти. Вось гэта так, гэта сила. Я не вельмі разумею, адкуль яны бяруць лічбу 30 тысяч. Афіцыйныя звесткі аб ВНО выглядаюць так: 19 тысяч асобаў, ну плюс яшчэ 700 у сярэдніх спецыяльных установах. Бракуе, не сыходзяцца лічбы. І што цікава, 5 гадоў таму колькасць была сапраўды меншая, 15 500, але тамака больш за палову было прадстаўнікоў сяброўскай Туркменіі. Цяпер іх чамусьці значна менш. Не ведаеце чаму? Затое мы сапраўды сябруем з Кітаем, і калі 5 гадоў таму кітайцаў у нас вучылася крыху больш за 1000, то цяпер 6600. Сябруем. Сцвярджэнне, што ў краіне навучаюцца прадстаўнікі больш як 100 краінаў, гэта, на жаль, перабольшанне. Гэта туман, пыл в вочы. Ёсць 5 краінаў, колькасць студэнтаў з якіх перавышае 1000. Гэта Кітай, Расія, Узбекістан, Туркменістан і, ніколі не згадаеце, яшчэ Шры-Ланка. О як! Ёсць яшчэ 10 азіяцкіх і афрыканскіх краінаў, заўважных у статыстыцы. А далей усё. І пра грошы. Наш галоўны педагог, вядома, ставіў задачу павялічыць экспорт такіх паслугаў, але ставіў нейкім дзіўным чынам. Для нас важнейший экономический показатель – экспорт. Экспорт – это вопрос жизни нашей страны. Экспорт – бренд Беларуси как страны с открытой экономикой, о чем я говорил. Потенциал экспорта, услуг образования используем недостаточно. Почти не готовим специалистов с навыками внешней коммуникации, умеющих толкаться локтями на жестких внешних рынках, а должны прямо со школьной скамьи. Як думаеце, а ці можна спакойна працаваць? Ну, у сэнсе нічога не грызці. Хацелася б абысціся без гэтага. Цяпер Беларусь зарабляе на адукацыйных паслугах каля 90 мільёнаў долараў за год. І гэта добра. І магло быць значна больш. Якая-ніякая база ўсё ж ёсць. І хтосьці ведае, дагэтуль купляе. Але тут ёсць адна закавыка. За мяжой навучаюцца прыкладна столькі ж беларусаў. Каля 23 тысяч чалавек. Частка з іх Расія, як без гэтага. Але частка на захадзе. Напрыклад, у Польшы вучацца каля 12 тысяч.
Гэта, безумоўна, іхнае асабістае жаданне. Неудивительно, что на нас нарастает давление извне. Все попытки дискредитировать белорусскую систему образования мы видим, но у меня возникает только один вопрос при этом. Если мы так плохо учим, то зачем гоняться за нашими выпускниками? Зачем их тащить туда к себе? Ответ очевиден. Молодые наши соседи, литовцы, латыши, поляки, эстонцы уже давно ищут счастье в Европах и за океаном. Теперь этим соседям и другим нужны наши дети. Тое, вядома, глупства. У Польшы студэнтаў 1 200 000, у 5 разоў больш, чым у Беларусі. І беларусы складаюць у Польшы ўсяго 1% ад навучэнцаў. І ніякага надвор'я, зразумела, не робяць. І ў Літве студэнтаў больш за 70 000, што з увагі на колькасць насельніцтва зноў жа больш, чым у Беларусі. Таму заяўкі пра тое, што ад іх усе з'ехалі, і цяпер яны хочуць нашых, гэта проста хлусня. Трызненне малаадукаванага чалавека. Гэта нашыя дзеці жадаюць ад цябе быць далей, таму і едуць у вялікай колькасці. Задача навучаць патрыятызму, а ў Беларусі гэта азначае любові да ўлады. А таксама патрабаванне, каб беларусы заставаліся вучыцца і працаваць дома, яны дакучліва гучалі кожныя 10 хвілінаў гэтай нарады. І відаць было, як яму цяжка даецца думка, што маладыя беларусы галасуюць супраць яго. Вось так, нагамі і дыпломамі. І яшчэ пару эпізодаў, якіх нам ніяк не абмінуць. Беларусь в следующей пятилетке создадим образовательный хаб мирового образца, не хуже Гарварда. Например, на базе одного из факультетов в БГУ построим самый современный кампус и организуем по полному фабричному циклу высшую школу, по какой-то специальности, по другим направлениям и так далее. Да, вось так, вельмі хутка і пабудуем беларускі Гарвард. Моцная заяўка. Гарвардскі універсітэт ва ўсіх рэйтынгах займае, калі не першае, то другое, трэцяе месца. Яму амаль 400 гадоў. Там навучаецца каля 60 000 чалавек, і ён багацейшы за ўсю Рэспубліку Беларусь. Ёсць у меня такое падазрэнне. Яго мэтавы фонд складае каля 40 мільярдаў долараў. Я не памыліўся, мільярдаў. Гэта альбо ахвяраванне выпускнікоў, альбо перададзеная маёмасць, на якой універсітэт можа зарабляць для ажыццяўлення сваёй статутнай дзейнасці. Яшчэ адна лічба. Сярэдні заробак прафесара ў Гарвардзе амаль 200 000 долараў на год. Зразумела, што гэта ЗША, але ўсё роўна сярэдні заробак асобы, якая вучыць студэнтаў, утрая вышэйшы, чым у сярэднім у краіне. У нашых умовах гэта азначала б, што прафесарам трэба плаціць 10 000 рублёў штомесяц у сярэднім. Каб заснаваць уласны Гарвард. Я разумею, што абяцалі з 1 верасня нешта там падняць. Але я чамусьці сумняваюся, каб настолькі. І дарэчы. Если вы, Светлана, в этом убеждены, то я думаю, что так оно и должно быть. Ибо мы превратимся в тех американцев, с которых иногда смеемся. Они знают свой город относительно, а сейчас вообще сидят больше, чем наши дети в этих гаджетах. Они не знают, где там, ладно, Беларусь. Они не знают, что такое Россия, где она огромная, самая огромная страна, что там какой-то конфликт. Поэтому все-таки человек, выходящий за порог нашей школы, должен быть образованным человеком по многим вопросам. Калі яны тупыя, то навошта нам браць за прыклад іхны досвед? Але гэта ж хлусня. Адрозна ад беларускіх школьнікаў і студэнтаў абсалютная большасць студэнтаў у ЗША дакладна ведае, дзеля чаго яны вучацца, кім яны збіраюцца быць і як збіраюцца зарабляць грошы. Скажыце, вось гэтыя людзі, Стыў Джобс, Ілон Маск, Білл Гейтс, яны сапраўды тупыя? Чаму тады мы у іх купляем, а не яны ў нас? Чаму беларускія дзеці глядзяць амерыканскі YouTube, ідуць у кіно на амерыканскі блокбастер і мараць пра амерыканскі iPhone, каб перапісвацца ў амерыканскай інсце? І спытайце ў беларуса, колькі штатаў у ЗША, як называецца сталіца Канады і хто цяпер прэзідэнт Мексікі? Ён адкажа? І ці тупы ён? Трудовое воспитание. Вот вы говорите, 2000 или сколько вы сказали там
каких-то у вас клочков земли возле школы. У всех школ есть вот эти пришкольные, или как их назвать, приусадебные эти участки. Не у всех. А может быть, там каждой школе, и начиная с вузов, может, с Министерства образования, каждому по колхозу. Мы страшно далекі ад самога разумення нармальнай якаснай адукацыі. Мне давялося ў 2007 годзе заканчваць навучанне ў эканамічным універсітэце. Я быў ужо дасведчаным прадпрымальнікам, я быў проста ўражаны. Свой прадмет, замежныя кнігі, ведалі толькі 2 выкладчыка з 30. Для мяне тады гэта выглядала як абсалютная катастрофа. Але мінула 17 гадоў, і рэспубліканскі педсавет, дзе ганьбяць амерыканцаў, пры гэтым на іх жа і прагнуць раўняцца. Прапаноўваюць нагрузіць школьнікаў каўгасамі і замоўчваюць рэальныя праблемы. І хлусяць. Проста хлусяць, як у выпадку з настаўніцкай зарплаты. І прасвету ж не відаць. Таму, калі ёсць у вас дзеці школьнага веку, паклапаціцеся, калі ласка, пра іхную будучыню. І яшчэ. Я ведаю, што рэпутацыя настаўніка сёння ў Беларусі зусім дыскрэдытаваная. Менавіта на яго настаўніка валяць усё, што толькі можна. Ён і выбары павінен фальсіфікаваць, і дармаедаў па дамах шукаць. Але мне здаецца, што нават у гэтых умовах усё роўна захаваліся людзі, шчыра адданыя не дзяржаве, а справе, вельмі высакароднай прафесіі, і якія захавалі сумленне ў непростых умовах. Дзякую вам шчыра. Без вас было б зусім цяжка. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.